Звон кафедральны кліча на аве. З цесных завулкаў злева і справа гуртам манашкі ў чорным адзенні цягнуцца, быццам сумныя цені. Тут і старыя, і маладыя. Аве Марыя. Я не звярнуў бы ўвагі, можа, каб не пабачыў між іх прыгожай адной манашкі, якая мае не больш хіба як 17 маяў. Чорныя вочы, бровы густыя. Аве Марыя. Над паджалобнай вопраткай чорнай ты адгадаеш стан непакорны. Ножкі, якімі б на карнавалах і захапляла, і чаравала. Смуглыя рукі, грудзі тугія. Аве Марыя. Глядзіць набожна на крыж Пятровы, а я малюся на яе бровы. Няўжо, красуня, ты не шкадуеш, што хараствое жыццё марнуеш? Як танцавалі б ножкі такія. Аве Марыя. Цябе атрутаю апаілі, ружанцам рукі табе скруцілі, смялей, парві ты яго, не бойся. У полі недзе шуміць калосе. Ой, як бы жалі рукі такія. Аве Марыя. А потым хутка прыйшло б каханне, страчала б з мілым свой золак ранні. А потым стала б ты гаспадыняй і калыхала б сваю дзяціну. О, як кармілі б грудзі такія. Аве Марыя. Не знаю, можа, моя малітва мне памагла б выйграць гэтую бітву, але пазвалі яе. Манашка пайшла за ўсімі, уздыхнуўшы цяжка, пад зводы змрочныя і глухія. Аве Марыя. Максім Танк. Аве Марыя.